Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молися, Мати ласки Божей, за нас молися, Мати милосердности, за нас молися, Мати пречистая, за нас молися, Мати беззаконная, за нас молися, Мати непорушная, за нас молися, Мати невинная, за нас молися, Мати наимилейшая, за нас молися, Мати наицудовнейшая, за нас молися, Мати доброй роды, за нас молися, Мати Створителя, за нас молися, Мати Збавителя, за нас молися, Панна наймудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа
оздоровление хворых, за нас молися, притулок грешных, за нас молися, сутешальница засмученных, за нас молися, успомога християнам, за нас молись, королеву анgelов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева супокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещанию Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Ciężko ujawić światynię bez kwiatek. Частей завсёды ставяцца на галоўным алтары недалёка ад табернакулума. Яны нібы клячаць каля падножжа Бога жывога, які тут выбраў сабе месца прабывання. Як часта кветкі замяняюць людзей, які не маюць часу альбо не хочуць прысвяціць Богу. Кветкі выяўляюць важную правду, што на свяцейшым сакраменце заквітнела найпрыгажэйшая і найлепшая кветка зямлі, Сын чалавечы, які ў той жа час з'яўляецца Богам. Кветкі пераліваюцца рознымі колерамі і адценнямі, прыемна пахнуць, прыцягваюць вока рознымі формамі. Яны поўныя прывабнасці, прыгажосці, красы. Кветкі заахвочваюць да малітвы і адарацыі. Это выяўленне чалавекам нашай пашаны Богу. Это праява
цнотам, які обрастають у глебы касцёла. Прыкладам і ў той жа час крыніцаю гэтых цнотаў ёсць для нас сэрца Езуса. Усіх цнотаў глыбіня бяздонная, як мы спяваем у літані да Божага сэрца. Гэтае сэрца з'яўляецца палымнеючым вогнішчам міласці, справядлівасці і любові скарбніцай, дабрыні, мудрасці і ўмеласці поўныя. Езус сам заклікае: «Вучыцеся ад мяне, бо я лагодны і пакорны сэрцам». Гэтае сэрца цярплівае і вялікай міласэрнасці, паслухмянае аж до смерці. Што ж прымушае душу адараваць найсвяцейшы сакрамент, часта наведваць скрытага Бога? Менавіта ўсе тыя цноты, якія выяўляюцца ў Езусе у дасканалай ступені. Хто ж не пойдзе да лагоднага і пакорнага Езуса? Каму не патрэбна яго бязмежная міласэрнасць? Каго не захопіць яго пакора волі Айца, яго чуласць да цярпення людзей? Каго ж не прывабіць яго цярплівасць да нашых бясконцых грахоў? Менавіта гэта і ёсць тыя найпрыгажэйшыя кветкі, якія мы прыходзім нюхаць да табернакулума. Цноты ствараюць атмасферу неба ўжо тут на зямлі. Як жа цудоўна жыць побач з чалавекам спакойным, цярпялівым, спагадлівым, добразычлівым, гатовым да самаахвярнасці і адрачэння, які заўсёды шчыры, адкрыты, умее прабачаць, не памятае крыўдаў, справядлівы, ветлівы, радасны, чысты. Як жа гэты букет цноту нагадвае нам вялікі, каляровы, духмяны букет разнастайных кветак, якія дапаўняюць адна адну і прыносяць радасць таму, каму іх дораць, альбо прыгожваюць алтары ў нашых касцёлах. Прыгожая кветка з Назарэту, раскоша неба, якая на гэтым свеце прыняла постаць хлеба. Дзякуем табе за тое, што ты стаў найцудоўнейшай кветкай нашай зямлі, што напоўніўся водарам найпрыгажэйшых цнотаў, каб нас заахвоціць ісці за табою і ўдзяліць нам ласку вытрываць на шляху цнотаў. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленьем нашим, и от усілякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай.